Архіў БНР — гэта велізарны корпус дакументаў. І двухтомнік, выдадзены архіваў БНР. Это тыя дакументы, якія захаваліся, яны захаваліся ў розных архівах, ёсць у вольным доступе, эмігранты іх друкавалі. Але вот тое, што ёй было перададзена, ну, таго там няма. Вот это таямніца. Што ёй перадаў Васіль Захарка і дзе это знаходзіцца цяпер? Тое, што яна схавала тады, невядома дзе. Яна панесла эту таямніцу з сабой у магілу. У яе не выбілі. Як яна расказвала, найбольш каштоўную частку яна схавала. Калі была прызначаная ну, генеральным сакратаром Рады БНР. Пыталі, яна говорила, ну, не толькі я пытаў. Яна говорила: «Прыйдзе час, прыйдзе час». Ну, советские часы были, разумееце. Ну, мы говорили там, это ясно, что все это слухалось, все это было, записывалось там. Она одна была такая на всю Зельву, там зараблялі зорачкі і званні там. Ну, і на да разведкі, звычайна, звярталася. Ведаеце, я вам раскажу. Мы калісьці сустрэліся в доме творчасці з таким генералам, цяпер ужо прызабытым, ён там замаскіраваўся, недзе ў Амерыцы жыве. Генерал КДБ, які перайшоў на бок дэмакратаў, да. Вот мы там з ім мелі гутаркі. Ён расказваў, напрыклад, як ставіліся жучкі, да. Вот эта група выезжае, значит, ну, там уже сучасныя дамы, да, шматкватэрныя, под выглядам сантэхнікаў, скажем, на паверху вышэй, на паверху ніжэй, значит, двое там стаяць, майстры, значит, подбирают ключи, заходят, ну, ясно, что адсочваецца, калі гаспадароў няма дома. Вот, ну, напрыклад, а дзе-небудзь, значит, шафа адцягваецца, і квадратны сантыметр з тынкоўкі, там прыстасаванне, квадратны сантыметр тынкоўкі вышчыпваецца адтуль, ставіцца мікрафон і адразу, значит, наверх, значит, там с этим самым, ну, со шпалерой таксама. Все это прилепливается, шафа засоўваецца, і все. Вот, напрыклад, так. Альбо ён расказваў, як у тэатрах вешалі мікрафоны, зашывалі куды-небудзь там паліто там. Можна было, напэўна, памяняць, а можа, ставілі на праслушку на пэўны час там. Ну, але тады ўжо была тэхніка, якая дазваляла, напрыклад, праслухоўваць на вялікай адлегласці. Вот, з аўтамабіляў, напрыклад, там, вот, хто там, ну, каля это амбасады Злучаных Штатаў. Вот. Ну, вот про это жучки он рассказывал так. Як там это все менялось, я думаю, что, напэўна, не проблемы. В эпоху мобильных телефонов это все уже отпала неабходнасць во всем этом, да.